Ідзе барацьба за розумы маладых беларусаў. Ужо некалькі гадоў рэжым у Беларусі спрабуе стварыць сетку праўладных блогераў, у якой не будзе месца разброду и шатанию. Должна быть социальная ответственность, должна быть патриотическая направленность и должны быть определенные этические нормы приличия. Дзеля гэтага ў верасні правялі першы ў Беларусі форум блогераў, на які запросили 150 стваральников контенту. Речь не идет о том, как ограничивать блогеров, лишь как направить их работу в правильное, созидательное русло. Что такое правильное русло, можна было пабачыць па выніках форуму, на якім розныя каманды рыхтавалі уласныя праекты. Вось адзін з іх. Никита, слушай, а в какой стране бы ты хотел жить, если бы это была не Беларусь? Слушай, я на самом деле даже не думал. А почему? Неужели нет страны лучше нашей? Я считаю, что лучше нашей страны нет. Настаўніцай гэтай групы была Людмила Гладкая. Калі вы забыліся, хто гэта, мы нагадаем. И, наверное, вот это как раз-таки за все страдания, которые были раньше, нам сейчас вот и достался такой президент. Але каб стварыць правільнага і патрыятычнага блогера, як гэта разумеюць улады, патрэбна шмат часу. Дзеля гэтага прыдумалі фабрыку блогераў. Першае беларускае рэаліці-шоу. Там ужо анансаваўся ўдзел расійскіх зорак, напрыклад, Вольгі Бузавай. Але рэйтам вядуць беларусы. Друзья, всем привет, с вами Кобяков и рад сообщить, что стартовало первое блогерское реалити-шоу в Беларуси, где я выступаю в роли спикера. Гэта суперпапулярны сярод дзяцей і моладзі блогер Влад Кобяков. Ён стварае забаўляльны контент і не лезе ў палітыку. Але Кобяков стаў адным з тых, за каго улады моцна узяліся і выкарыстоўваюць у сваіх мэтах. Такіх як ён цяпер пераабуваюць або нармалізуюць. Прапагандысты баяцца, што калі ў Беларусі паўторацца пратэсты, то ўсе гэтыя блогеры увойдуць зусім не ў тыя дзверы, якія хацелася б уладам. Конечно же, ими хотят воспользоваться, в том числе враги. Это может быть сделано настолько завуалировано, что вы не поймете. Поэтому, чтобы не совершить шаг и там из патриота, блогера превратиться во врага государства, нужно продумывать каждый шаг, причем наперед, гораздо дольше. Прымушэнне да лаяльнасці – гэта адзін з такіх крокаў. Справа ў тым, што пасля выбару 2020 года журналісты Тутбай заўважылі Кобякова на акцыі пратэсту, якая праходзіла каля станцыі метро Пушкінская ў Менску. Тады блогер сказаў, што ён выйшаў на вуліцу, каб падтрымаць беларускую солідарнасць і беларускі народ. Ну, это ужасно. Ужасно наблюдать за этим из новостей. Я не представляю, как переживают родственники тех, кто задержан. Это на Крестина, Жодина и так далее. В любом случае, из новостей то, что я вижу, это ужасно. Але пазней ўсё змянілася на 180 градусов. В 2020 году тоже пытались белорусов везде, как говорится, не знаю, очень плохое, неприятное слово «истребить». Но действительно другие страны пытались нас максимально оттеснуть, не пускали никуда и так далее. Гэта ўжо 2023 год, калі Кобяков, як ён сам кажа, усё зразумеў. Але пачалося ўсё насамрэч годам раней, калі блогер нечакана падтрымаў расійскую вайну супраць Украіны. Вось ён збірае гуманітарку ў Падмаскоўі для расійскіх салдат. І адразу пасля гэтага у яго пасыпаліся канцэрты ў розных расійскіх гарадах. Сёлета ён выступіў амаль у сотні расійскіх гарадоў. Вось так, напрыклад, выглядае яго расклад зараз. Таму не дзіўна, што цяпер блогер заспяваў вось так. Раз, два, три, четыре, мы болеем за Россию. Раз, два, три, четыре, пять, и нас не догнать. Акрамя таго, блогер выступіў у анексаваным Крыме, хаця яшчэ ў 19 годзе ён фатаграфаваўся каля офіса прэзідэнта Украіны ў Киеве і абяцаў вярнуцца ў госці да Владимира Зеленскага. Его назвали народным президентом. И вот я думаю, именно в этом и секрет, потому что это, опять же, быть ближе к народу. Але гэта ўжо не пра Зеленскага, гэта пра Лукашенко. На форуме блогераў Кобяков абяцаў паспрыяць прапагандзе Лукашенкі сярод моладзі. Предложим план, как это делать, и сделаем все круто, мощно и по-молодежному, чтобы молодежь пошла и поддержала. Тактыку прымусу да лаяльнасці улады выкарысталі і адносна іншага папулярнага сярод маладых беларусаў блогера. Я бура-буратино, я красный как бурак. Ведь в эту ночь влюбился в меня ты как дурак. Гэта Дзіма Сіўчык або Дзім Дзімыч. У яго YouTube-канал на 6 мільёнаў падпісчыкаў, а ў TikTok у яго 2 мільёны. Ён здымае вясёлы контент для дзяцей. Палітыкай там і не пахла. Але прарасійскай актывістцы Вользе Бондаравай не спадабалася, што Дзім Дзімыч апранаецца ў ружовае, а ў некаторых жартаўлівых роліках
быў нават у сукенцы. Яна абвінаваціла блогера у перафарматаванні дзіцячай свядомасці, псіхікі і прапагандзе ЛГБТ, однополых шлюбов и наркотиков. Родился девочка или мальчик? Тут вы совершенно не угадали. Кто не знает, кто не в курсе событий, совсем недавно я забеременел от Дим Димыча. Пасля яе скаргаў з сайта Еўраопта знялі рэкламу з Дим Димычам, а ён сам з'явіўся у студыі «Азаронка». Вы же понимаете, что ваша аудитория это лет 10, 12, 15, и это люди с неокрепшей психикой, с неокрепшим сознанием. Выклікалі яго і ў Міністэрства культуры. Пасля ў інстаграме ён напісаў: «Там мы паговорили наконт майго контенту, унеслі правільныя карэкціроўкі». Пасля карэкціровак у соцсетках мільённіка з'явілася песня у падтрымку Лукашэнкі «Надо». Надо делать свой выбор здесь, сегодня, сейчас. Белорусы, мы сила, время выбрало нас. Это надо мне, это надо тебе, это надо стране, это надо всей земле. Нядаўна Дим Димыч і яго напарніца Улька Пулька паспрабавалі ўступіць у партыю «Белая Русь», але ім адмовілі. Нібыта праз тое, што іх дзейнасць пярэчыць статуту партыі. Вось паведамленне з тэлеграм-каналу пра лукашэнкаўскай партыі. Умовы для творчых людзей у Беларусі сёння такія, што кожны сам разумее, што ён мусіць зрабіць, каб яму дазволілі працаваць, выступаць, зарабляць на жыццё, ды і проста жыць. Чарговай здабычай рэжыму сярод топавых беларускіх інтэрнэт-селебрыці стаў самы вядомы фудблогер Беларусі Какабай. Яго сапраўднае імя Павел Крамер. У яго 500 000 падписчикаў на інстаграме, больш за 100 000 у тэлеграме. Смотрите, что вы нашли в грошике! Лимонад! У мінулым годзе на блогера накінуўся яшчэ адзін прапагандыст. Былы ўжо кіраўнік моладзевага парламента Мікіта Рачылоўскі. Той самы, які быў гатовы памерці за Лукашэнку. За своего президента я готов умереть. Рачылоўскі заявіў, што Какабай у 2020 годзе аказваў вялікі ўплыў на моладзь і грамадства. Заклікаў выходзіць на пратэсты, абражаў Лукашэнку, падтрымліваў забастоўку Ціханаўскай і сказаў: «Давайте будзем фінансаваць апазіцыйныя фонды». Ці так гэта было, невядома. Але Рачылоўскі звяртаўся да сілавікоў заняцца фудблогерам, каб не адбылося наигоршее. А вот если он снова уйдет в политику, если он начнет какие-то тезисы транслировать, никто же не скажет ничего, они же будут тупо следовать, потому что он великий раскрученный блогер, как же он может быть неправ, да? Пасля наездаў прапагандыстаў у інстаграме блогера з'явіўся чырвона-зялёны сцяг. У яго тэлеграме пачалі з'яўляцца скрыны афіцыйнага інфармагенцтва Белта. І вось ужо сёння Павел Крамер рэкламуе мерапрыемствы прэзідэнцкага спартыўнага клубу. Очень круто, когда проводятся такие мероприятия, потому что это лучше, чем сидеть дома. У краіне, дзе 1300 палітвязняў, упэўнена сказаць, што было б, калі папулярныя блогеры адмовіліся перабувацца, даволі складана. Як і складана асуджаць людзей, якія проста хочуць выжыць у самай аўтарытарнай дзяржаве Еўропы. 40 жетонов, тапки на месте. У нас не получилось. У сучаснай Беларусі, дзе рэпрэсіі супраць іншадумства дасягнулі апагею за ўсе 30 год кіравання Лукашэнкі, прымус да пераабуцця далёка не самы страшны метад улады, але выглядае, што вельмі эфектыўны.